Не атрымалася ў КДБ. Не атрымалася ў Лукашэнкі за 30 год. У Пуціна за... І ад лісічкі ўцёк, і ад зайчыка А у ўцёк. Трампа атрымалася, ўзяў, зачыніў «Голас Амерыкі», радыё «Свабода». Вось у чым прычына? Ну, прычын много. Спачатку, напэўна, павінен сказаць, што, не ведаю, ці паведамлялі вы навінах, я вас слухала апошнія хвілін 15, але што все ведаюць, што там как бы кропка не пастаўлена. Ну вось, гэта было кіраўніцтва першы радыё пытанне, «Свабоды», яно падало в суд на гэта рашэнне, паколькі всім вядома, што радыё «Свабода» фінансуецца рашэннем Кангрэса США, і гэта не прэрагатыва выканаўчай улады, то бок прэзідэнцкай улады, прымаць такое рашэнне пра там скарачэнне ці скасаванне радыё «Свабода», ну і ўсёй гэтай вялікай структуры замежнага вяшчання. І таму кіраўніцтва самой радыё «Свабода» падало ў суд на гэта рашэнне, будзе его аспрэчваць. Вось на гэтым момант такая ситуация юридичная, я думаю, она будет працягвацца дастаткова доўга, там тыдні ці колькі. Вось, поэтому не будем казаць про тое, что вось кропка поставлена, а яна в гэтым сэнсе не поставлена. В іншым сэнсе ёсць нейкія заявы еўрапейскіх палітыкаў про тое, что вось калі Америка все-таки адмовіцца ад фінансавання радыё «Свабодная Европа», то Европа можа прыняць. Калі бы вы спыталі маё меркаванне, я б сказал бы, што я в гэта не вельмі так веру. А у вас увогуле ёсць аптымізм у вас асобна, Віталій? Ну, не надто, я б не сказал бы. И вось, калі я уже закончу про европейскую думку, что, ну, по-перше, много у чым Европа тут, скажем, на фоне украинской войны в Украине, России супротив Украины, заявляя про свои некие намеры. Вот у меня, ну, не того, что я там некий пессимист, по жыцці наоборот, але практика критерий истины, и практика показывает, что не вельмі так доводится верить вот в такие варианты, калі Европа все подхопіць, гэта американские все обязательства, будзе всем дапамагаць, возьме на себя радыё «Свабода». Плюс есть чисто практычнае меркаванне, калі у кожнай, ну, вялікай там еўрапейскай краіны, там ёсць у Англии свое BBC, у Германии ёсць своя Deutsche Welle, нават в Италии, в Испании, в Франции ёсць такие адпаведнікі. Так что навошта ім вот брать такую ношу на себе чисто с материально и нават идейного меркавання. Ну, а калі думать про асобную Украину, там умоўно Польша, ну, Польша, слава богу, мае Белсат, вось, я так смеюсь, бо, ну, и с Белсатом проблемы всякие были цягам минулого года, вось, ну, одна краіна навряд ці потягне, хотя з іншого боку, калі казаць про весь бюджет «Свабоды», там 145, по-моему, мільёнаў даляраў, ну, калі там, ведаеце, зараз куча дыскусій ідуць, і там пишуць, навошта там, ну, часто наши постсоветские мігранты з Америки, такие больш консервативно республикански настроенные, пишуць, навошта фермеру там с Оклахомы, ну, скажем, Сьюты, фінансаваць гэта радыё «Свабода», то я думаю, так, на 300 там мільёнов насельніцтва 140 $0,5 на кожного американского грамадзяніна не надто великая ноша. По-іншаму можна мерыць яшчэ гэта там сярэдні танк добрый сучасны каштуе 10 мільёнаў. Все это радыё «Свабода», которое вещае на 27 краінаў, вось, оно каштуе там некалькі танкаў, вось, там, не ведаю, некалькі ракет, которые за день намного больш пролетаюць по Украине. Так что гэта, конечно, не матэрыяльнае пытанне. Гэта як, ну, не перефразуючи, а цитуючи там вядомае французскае выражение, там приписываюсь Толера, ну, неважно, это не зусім ён сказал, но гэта больш, чым злачынства, гэта памылка. Я бы так сказал. А рады Путин, Лукашенко вашим проблемам, як думаете? Конечно, конечно. Ну, это ж нават не трэба как придумывать всякие российские пропагандисты. Ну, я их не гляжу, наколькі читал, они там уже повыказывали з гэтай нагоды. Ведаеце, ёсць шмат новых и, может быть, в неким сенсе, ну, нават больш эффективных там демократычных СМИ, але радыё «Свабода» это просто символ, это история, гэта с 53-го года, и гэта люди, якія, умоўно скажем,
змагаліся за незалежнасці, там, умоўна скажем, разваливали Союз, в свой час яны менавіта росли на Радио Свобода, яны его слухали, там, яны слухали вот с этих прымачоў, которых зараз уже молодое поколение не зусім уяўляе, что это такое, слухали там умоўна на дачах, паколькі на дачах заўсёды лепш прымалася, чым в городе, в городах были глушилки, и кожны человек там, ну, умоўна скажем, больш стала ўзросту, які жил в СССР, якому СССР не падабаўся, ён нам абавязкова раскажа, як ён слухаў галасы, не толькі Радио Свобода, там BBC, там былі Голос Америки, і музычныя праграмы, і палітычныя праграмы. Але гэта, ну, сапраўды пэўны сімвал был свабоды менавіта і, ну, сімвал уплыву амерыканскіх менавіта дэмакратычных ліберальных каштоўнасцяў, іх распаўсюджання ў свеце. Ну і в свой час мы ведаем, як Лукашенко выказывался про Радио Свободу пасля 2020 года, калі, ну, можа быць, бачылі такія кранальныя кадры, напрыклад, калі там людзі збіраюцца каля беларускага тэлебачання, тэлевізіі, і прыходзяць нашы корэспандэнты Свободы рабіць рэпартаж, і людзі пачынаюць, ну, крычаць «Радио Свобода, Радио Свобода», паколькі пазнаюць тых корэспандэнтаў і паколькі многія з іх глядзелі тыя стрымы, которые тады глядели сотни тысяч людей. И можно по-разному оценивать. У Свободы, конечно, были у каждого СМИ свои хвалі, ну, як з той знакамітай песні, да, Радио Свобода. Вось, але песня беларускага гурта «Уліс», якая стала сімвалам Радио Свобода. І хвалі прылівы і адлівы, але безумоўна, што гэта мае на ўвазе крызісная радыо. Менавіта самыя пікі былі гэта крызісныя моманты, там умоўна 91 год, там ці 2010 і, конечно, 2020, калі я кажу, былі сотні тысяч праглядаў, калі менавіта гэты прынцып свабоды, калі достоверность, калі докладность, это самое важное, это американские докладные принципы журналистики. Вось, нават важно не быть первым, важно быть корректным и правильным. Гэтые яны проявились, калі з 5 там розных, умовно скажем, крыніц, калі паведамляе Свобода, это гарантия, что это уже проверено, як минимум с 2-3 крыніц, что это не фейк. Это вось такое, ну, сполучение принципов и профессионализма и выводило Свободу в певные вот такие часы в лидеры. Слухайте, а як на ваш погляд Беларусі нашкодзіць вось гэта зачыненне таких рэдакцый, як Радио Свобода? Ці будзе вакуум, ці яго не будзе, на ваш погляд? Ну, калі вось зачыніцца рэдакцыя ўвогуле. Хто запомніць гэту інфармацыйную прастору? Так, таму што беларускіх медыя недастаткова. Што гэта будзе, расійская прапаганда ці китайская? Ці дождь? Ну, не ведаю. Ну, давайте, как это называется, дисклеймер, да, мы не будем каждый раз, не хочется это повторять каждый раз, что пытание еще не вырашено, мы обмерковываем такую имоверность, верогодность, которой может и не быть. И тут, конечно, ну, можно поразважать про то, что разные ниши занимают разные выдания, но Свобода достатково уникальная ниша, менавіта с пункту гледжання и вот тых принципов докладных, как я сказал, а другое и с пункту гледжання менавіта як з'ява беларускай культуры, з пункту гледжання падтрымання беларускасці, бо, ну, маючы все-таки ресурсы, калі іншыя СМИ, напрыклад, вымушаны выбирать там тое, что и я працую, як вы ведаеце, на Белсате, там программу «Дубой» веду и ведаю, что телебачение, что это такое, и приходится там, и, умовно скажем, в темах, в заголовках убирать, ну, то, на что люди отгукнутся. Их это необходимость любого СМИ. Але, ну, Свобода, як СМИ, якое фінансавалася за межам, яна мела такую, ну, скажем, магчымасць, можем нават сказаць, менавіта рабіць не толькі тое, что, ну, будзе збіраць то, што я называю клікі і лайкі, да, а тое, што патрэбна, то бок выконаць сваю місію і в значнай ступені менавіта вот в этом культурном аспекте беларушчыны. Это і каля 100 кніг библиотека Свободы налічвае ад там Быкаў на свабодзе да гісторыі 90-х гадоў Сергея Навумчыка, то бок кнігі, якія не маглі б выйти в Беларусі апрыорі. Нават в момент, там, умовно скажем, либерализации 15-19 года. Гэта книги могли выйти только в библиотеке Свободы, ну и там такие проекты, как там «Верш на свободу», что за угодно. Книги Владимира Орлова «Имёны свободы», про просто та история, якая сегодня в Беларуси де-факто заборонена режимом.
Вось гэта функцыя менавіта такая асветніцкая функцыя місіі, функція беларушчыны і функція гісторыі. Ёсць гісторыя на свабодзе, зараз такая сталая рубрика, якая на YouTube свабодаўскім ёсць і на сайце, безумоўна. Так што в пэўным сэнсе гэта сапраўды унікальная СМІ, і оно, я не таму, што там з 94-го года працую, зараз у меня там праб'ёце на ностальгію ўспаміны, але таму, што вот збоку аб'ектыўна ацэньваючы вось гэтую функцыю, я кажу такую рэч пра дастатковай унікальнасці менавіта за гэтых комплексаў, вот гэтых прычынаў ад фінансавання да місіі і да калектыва. Ведаеце, свабода, будзем казаць шчыра, асабліва там 90-е, нулевыя гады, маючы пэўныя ресурсы, яна збірала да сябе ўсіх лепшых. Гэта просто, не было такого, што там кто-то прыходзіць, непадрыхтаваны там і вучаць, як это робіцца в іншых СМІ, якія вымушаны там браць маладых людзей, студэнтаў. Свабода был трошки іншы прынцып. Яна я просто, ніколі не працаваў у свабодзе, і гэта яшчэ раз даказвае. Свабода звяртала ўвагу на нейкіх самых галоўных зорак, скажем, беларускай медыасферы, і пачынаючы там, я кажу, ад Драгахруста, Карбалевіча, Навумчыка, там, что завгодно, Гурневич, Ганнаса, ось можна пералічваць, я думаю, кожны заслуговая пераліку. Людзі просто з'яўляліся на свабодзе уже гатовыя самыя галоўныя беларускія зоркі, яны все так ці іначай прыходзілі, многія прыходзілі на свабоду. В гэтым была таксама пэўная унікальнасць. Вось, і далёка вы пайшлі, Віталій, прабачце, калі ласка. Пэўна некамфортнасць, да. Вельмі далёка пайшлі ад пытання Марыны. Вось што прыйдзе на гэтую тэрыторыю, калі ўсё ж такі ўсё? Расейцы прыйдуць. Калі я так доўга тлумачу тое, што тлумачу унікальнасць і непаўторнасць, адсюль вынікае што? Адказ мой, што навряд ці што-нибудь прыйдзе. Это будзе пустое место. Это то, что в сталинском СССР вырашали, что нема незаметных. Кто может заменить у нас Быкова, кто может заменить у нас Алексеевич? Есть люди, которые просто занимаются такую уникальную нишу, которая, просто только им падуладная, и только яны з'яўляюцца гэтым непаўторным аб'ектам. В этом сэнсе и все наши цудоўныя, добрые СМИ, якія ёсць, яны все-таки вот менавіта гэты аспект, які был у свабоды, яны по розных прычынах не змогуць заменіць. А запыт ёсць? Вы бачыце нейкія лічбы там ці што? Таму гэта вельмі ўсё важна, і кнігі, і ўсё гэта была такая спадчына беларушчыны, так? А ці ёсць на гэта запыт? Гэта ўсё важна для вас, для нашага гледача дарогі, блогера, для яшчэ 3-4 там чалавек. 1000, няхай 1000. Нас зараз колькі глядзіць? Нас зараз глядзіць... мы і не Радыё Свабода. 2000 чалавек. Вось для ўсіх 2000 нашых гледачоў это вельмі важна. А для 9 мільёнаў, якія... няхай 8, добра. Нават 7, як хаціце. За якія застаюцца... ці вось ёсць гэты запыт на такую спадчыну. Як вы лічыце? Як вам... Можа быць, я яшчэ раз скажу, можа, якія лічбы ёсць? Я скажу, что мне тут не будет проблемы сказать некие, может быть, и не самые приемные речи про, скажем, механизм формирования СМИ. Я, ведаеце, гэтае пытанне, працуючы за 35 гадоў СМИ, весь час абмяркоўваю там і з калегамі, і ўнутры сябе, наколькі гэтай прапорцыі паміж папулярнай і якаснай журналістыкай. И часом мне сустракаются люди, особливо, которые новые, молодые, которые заявляют, что не проблема, можно это сполучать. У меня вот все жыццё меркаванне трошки іншае. Умовно скажем, як Нобелевскую премию редко даюць литературы вельмі популярной, скажем, таких прыкладов не так и шмат. Напэўна, Браун альбо Гарри Поттер, не атрымаюць Нобелевскую премию по литературе. Я, здаецца, назвал самых популярных, так сказать, аўтараў. Але прыблізна, журналістика трошки іншая сфера.
але ну калі мы кажам пра тую журналістыку, якая якасная і бярэ вот все гэтыя тэмы, пра якія я пералічыў, то да, яна апрыорі в спакойныя часы, не в момант рэвалюцыі, не в момант жніўня 20-го, яна не можа быць вельмі папулярнай. Вы кажаце, колькі это ж не справа свабодзе, задаваць пытанне, колькі ўвогуле людзей цікавіць, ну умоўна скажем, беларуская культура, беларуская гісторыя і ну все гэтыя рэчы, беларускасць увогуле, тут же не в свабодзе справа, а ну нават браць самыя папулярныя СМІ і возьмите, ну, там поведомление про то, что, по-моему, апошнее там, как это, «Руки вверх», Рома Жуков, да, зберел в Менску 4 концерты, и на котором, ну, в сенсе 4 разы збере самую галоўную беларускую, самую массовую арену, вось, и, ну, собрал бы нават в лепших час Левон Вольскі такую арену? Конечно, не. Ну, любое подставим. На конт Вольска я не упэўнены, ну, але добра, працягвайце. Не-не-не, ну, я ж в жыцці, можа быць, колькі разоў на Левона хадзіл, не ведаю, 10 на розныя канцэрты, вось, ну, некалькі тысяч, напэўна, але не десяткі тысяч. Ну, гэта вось такі мой адказ на тое, на ваше пытанне, што, ну, ёсць рэчы, которые в стане беларускага грамадства, па-першае, а па-другое, ну, увогуле, в стане любого грамадства. Любое грамадство, оно рэагуе, перш на ўсё, ну, мы жывем в сфере, там, твиттера, сацыяльных сетак, тиктока. Вы самі можаце аналізаваць, якія, там, крючкі выкарыстоўваюцца, каб падхапіць увагу, якія, там, да, якія тэмы всплываюць сейчас, ну, журналісты, которые нават, ну, внутри себе вельмі, ну, умовно скажем, развитые, сур'ёзныя, адукаваныя, культурныя, яны разумеюць, што для масавай папулярнасці трошкі трэба па-іншаму паводзіць, там нейкія іншыя тэмы ці іншыя загалоўкі і гэтак далей. І калі іх пачынаюць крытыкаваць, навошта это робіце, яны сумленна адказваюць, што без этого не будзе праглядаў. Ну, дзякую, зразумела ваш адказ. Толькі вось цікава, увесь гэты моцны архіў, які ёсць, да? Архіў, вы самі пра яго казалі, Радыё Свабода. Ён захаваецца, ён у бяспецы? Так, блогер Дарога таксама вось пытае. Пытанне просьба нават да госця. Віталь, ці беларуская служба Радыё Свабода здолее захаваць свой архіў, які з'яўляецца велізарным культурным здабыткам Беларусі? Куль бачыце, ёсць всё, это сайт працуе, там, ну, папярэдне, там, да, весь сакавік, вот, паводле этого решения все павінна працаваць, што будзе далей, не ведаю, но я не думаю, что адпаведныя, ну, тут я просто, ну, не маю ніякай внутренней информации, павінны падрыхтавацца этого. Я не прычын, каб гэтага не адбылося. Чаму, хто его павінен, гэты весь архіў кудысьці скрасціць, і што ён павінен ставаць? Ну, вось такія пытанні. Добра, але глядзіце, мы пачалі з того, што КДБ у КДБ не атрымалася, а ў Трампа атрымалася. Вы бачыце сябе і вы бачыце такую плашачку пад вами? Вось пытанне там, пытанне. Трамп за Пуціна? Калі ласка, адкажыце, прама пастаўлена пытанне. Памятаю, часам такая гучыць фраза, што ці Лукашенко там за Путина, за Россию. Лукашенко за себя. Ну, так и Трамп, он за себя. И он не за Путина, конечно. Але то, что он лічыць карысным для себе, в нейкі момант можа быць карысным і дадзеным выпадку Путину. Ну, я ввогуле, скажем так, гэта бы, может быть, вот это решение оценивал, як с такого пункту гледжання все спрабую, ну, скажем так, самоотдалиться и глядеть на гэта сбоку, наколькі это магчыма, ну, раз уж так назвали меня палітычным нейкім аглядальнікам, то, конечно, гэта сведчанне того, что, ну, Америка в пэўным сэнсе отступае адпаведна сваёй, ну, можна сказаць, ролі эканамічнай і палітычнай. Маецца на ўвазе, што, ну, калі Америка там вела холодную вайну, она была больш магутнай, яшчэ пасля развала СССР, это, напэўна, пік былой магутнасці пачатку 90-х. І з таго часу мы назіраем, ну, калі нейкі час Америка была амаль 50% сусветнага валового внутреннего продукта, то теперь и, ну, от того, что расте там весь то, что ранее называли третий свет, теперь называют глобальный поўдзень, от того, что они экономично растут, найперш Китай, там Индия и все остальные, то доля Европы и США у гэтым сусветным, ну, скажем, пирогу, и она зменшается. И зменшается, и, отповедно,
гэтаму, скажем, жаданне Амерыкі, я бы просто не лічыў бы, што гэта вось менавіта толькі трампаўскае, хаця, конечно, ён тут як слон па суднай лапке паводзіць, але тое, што Амерыка вот, ну, пры Байдене там сышла з Афганістана, то, што она пачынае трошки адусюль сыходзіць, гэта нейкі такі, ну, я б сказал бы, гістарычны працэс, да якога мы, можа быць, ад жаха того, што адбываецца вот зараз в гэтай месяцы пры Трампу, не можам, конечно, адразу все это успрыняць і прыняць, але, ну, магчыма, гэта дастаткова такі аб'ектыўны працэс. Прабачце, спадар Віталь, а вы лічыце гэта аб'ектыўным гістарычным працэсам ці гэта хацелкі Трампа толькі? Гэта разныя рэчы. Да, нет, то, что как это робіць Трамп, это хотелки Трампа, а то, что гэта будзе, ну, по одежке протягивай ножки, это объективный процесс. Краіна могла паўсюль праводзіць нейкі там свой уплыў, лакальныя, там, можа быць, войны, удалыя ці неудалыя, калі яна такой была магутнай. А ну мы бачым, як апошнія, ну, гады, дзесяцігоддзя, што напісана, Кітай заваёўвае в сэнсе эканамічным і палітычным Афрыку. Кітай нават спрабуе падхапіць нейкія там краіны бедныя Европы, там, умоўна скажем, было Югославіі, паставіць іх сваю залежнасць, нават туды лезе Кітай, вось, так сказать, и Беларусь в этом сенсе, там великий камень, все остальное взять, так сказать, под свой некий контроль, а тут трошки Россию отсунуть. Карацей, Китай поширяе свое, скажем, ну, уплыв, а Америка, отповедно, в некий момент гэтому то сопротивлялась, то вырашила, что не треба сопротивляться. Ну и Трамп это просто крайне не вельми разумное выражение гэтай линии, покольки, ну, есть речи, якія, да, можно недзе скарачать, але вот скарачать тое, што з'яўлялася сімвалам і Амерыкі, і мягкай сілай Амерыкі, ну, як вось, мы кажам, Радыё Свабода, гэта, конечно, неразумна, і гэта просто, ну, не адпаведна нават бізнес нейкім рэаліям. Мне здаецца, з пункту гледжання вот того, што я расказваў, уплыву там гэтых «Голаса Амерыкі» і Радыё Свабоду, яны намного давалі большы эфект, чым любыя іншыя укладанні. Але яго это не турбуе. І тут в этом сэнсе, ну, пытанне ж тым, мы кажам, што вот закрылі, а можа быць праз нейкі час з'явяцца, ну, типа будуць вернутыя гэтыя ж там Радыё Свабоды, Голас Амерыкі, просто Трамп вырашыць там паставіць сваіх людзей і скажа, што все нормально, існуйце далей, просто каб, як там Маск напісаў, каб не было там шалёных леварадыкалаў. Вось, і мы не ведаем яшчэ, і вось вот весь этот яго, ну, палітыка замежная, это буры і націск, спачатку нешта зрабіць гучнае, а потым ён можа і адступіць, і можа памяняць, і можа просто акажацца на самой справе, што, скажем, ідэя гэтага буры і націска была зусім у іншым. Так што в гэтым сэнсе так, адказваючы на ваше пытанне, нет, ён за сябе, ён не за Путін. То бок, вось, гэта можа адзначыць, што Амерыка вось як такая уплываючая на ўвесь свет, яна ўсёды, то бок яна будзе як такая рэгіянальная дзяржава, якая вось толькі аб сабе клапаціцца. А хто тады будзе галоўным вось у нашым рэгіёне, галоўным па ўсходняй Еўропе? Кітай ідзе ці Рашка? Нет, ну, о боже, не дай боже, конечно, але Америка, ну, не то, что она в этом сенсе все, она просто, ну, будет лічыць, что больш важное, но это всем вядома, что она выбирае больш важны себе іншы тэатр военных дзеянняў, скажем, ну, гэта Кітай, гэта вот Ціхаакіянскі рэгіён, вось, а тут в Европе она, ну, по-першае, вырашае, что давайте вы, европейцы, трошки сами про себе клапаціцесь там, давайте вы сами тратьте на оборону, вось. Ну і Европа вось пакуль все яшчэ не можа ў гэта поверыць. Мы бачым вот так все гэтыя месяцы, што ну няўжо гэта все несур'ёзна, а тут уже ну пачынае верыць, і першае, што мы бачым, гэта рашэнне Германії, так, размарозіць магчымасці для павелічэння военных расходаў. Я думаю, гэта будуць і іншыя, але, ну, паўтаруся, наконт Европы у мяне ёсць пэўны скепсіс. Ну, па-першае, надта все-таки ну, это нормально. Люди не хочуць воевать, люди не хочуць траціць на ўзбраенне. Люди хочуць мець дабрабыт, люди хочуць мець спакойнае жыццё. А калі ім кажуць, што французам, што там Россия напала на Украину, и вы теперь повинны будете, так сказать, тратиться на оборону и, значит, зменьшать свой добробыт,
і яны как бы не бачаць тут такой логікі. Ведаеце, вось калі ўжо мы трошкі паварочаемся на эту тэму расійскай агрэсіі супраць Украіны, то вось весь час гэтыя прыгожыя словы, которые гучаць, ну, і ад людзей в сацыяльных сетках, ад палітыкаў, ад украінскіх палітыкаў пра тое, што ж вы такія тупыя Еўропе не разумееце, што як толькі Путін пераможа Украіну і ён нападзе на вас, то яны не разумеюць, таму што гэта, ну, скажем так, гэта не аксіома. І так гэта ввогуле больш, ну, мне здаецца, больш як такая, можа быць, неабходная, але рыторыка з мэтай падтрымаць Украіну, но яна мала стаіць на рэальнасці. Ну, не думаю, і в Еўропе не думаюць на самой справе, што нават калі Путін атрымае нейкую умоўную перамогу ў Украіне, што потым ён пойдзе на Польшу, на Берлін, на Париж. Просто людзі разумеюць, што гэта мала рэалістычна, і гэтым іх не напалохаеш. Это першае. Другое, што да, ёсць інерцыя таго, што мы ўсё жыццё пасля халоднай вайны абрадавалі, што нарэшце не трэба траціць на ўзбраенне, можна знізіць гэты ўзровень да 1–1,5%, мець лепшы дабрабыт. А зараз нам кажуць, давайце 3–4%, і это ў каго ўрэзаць? У каго ўрэзаць? У сацыяльных патрэбаў, у інфраструктурных праектаў, не будаваць дарогі, не будаваць школы, а аддаваць на танкі. Каму это спадабаецца? Так што в гэтым сэнсе я думаю, што по этих двух основных причинах, Европа не бачыць реальной небяспекі, хотя заявляюць перш за все военные, нават, ну, мы ведаем такие заявы немецких, польских военных, в меньшей ступени политики, яны заявляюць, ну, паколькі, да, им трэба, каб падвышалі іхні бюджет военного ведомства, но думаю, большасць і грамадства, і палітыка, я на жаль, мало социологии про это бачыў, але была одна, ну не так часто, большасць не верыць в такую магчымасць, што Россия реально, акрамя Украины, будзе, акрамя краінаў постсоветскай прасторы, скажем так, можа напасці на якую-нибудь краіну НАТО. Не верыць, это так. Але хтосьці верыць. Ну ладно, это, ну, зразумела ваша думка. Давайте перейдем до наших подей. Повесточки? Ну, не, повесточки пазней. Лукашенко запланаваў 7-ю інаўгурацыю сваю на Дзень волі. на 25 сакавіка. Гэта стала вядома сёння раніцай на 25. Гэта ён так святкуе? Ведаеце, я прабачце, калі ласка, я не так давно таксама слухаў тут аднаго журналіста, і яму задавалі пытанне, ну гэта не наша павестка, але гэта цікава, не наш парадак дня, але цікава. Зараз вось гэтыя ўсе расійскія прапагандысты, Сіманяны, вся это, яны забралі сабе лога радыё Эхо Москвы. Памятаеце, такое было радыё калісьці, его закрылі яшчэ ў сакавіку, падаецца, 22-го года. І яны зараз сабе забралі это лога, яны могуць там рабіць усё, што заўгодна на хвалях гэта з гэтым лога, з гэтым лагатипам. І вось журналіста Пархоменка, былы журналіст таксама, яго запыталі, вось, ну, наколькі гэта важна? Ну, нема таго эха ўжо няма. Ён кажа, гэта вельмі важна, таму што гэта характарызуе вось гэтую частку насельніцтва Расіі, такіх як Сіманян, як усе гэта, як Лукашенко. І ён узгадвае, што калі нават, ну, даследаванне праводзілася, калі расейцы акупавалі нейкую тэрыторыю вось зараз ва ўкраіне, ці гэта было яшчэ ў часы другой сусветнай вайны, калі яны пакідалі эту тэрыторыю, то людзі, якія прыходзілі ў дамы, яны знаходзілі, што вось, напрыклад, на стале, на канапе, на краваці ў спальні, ўсюды было, прабачце, гаўно. Вось яны, прабачце, яны сралі. Гэта, насамрэч, гэта, ну, пра гэта даследаванне ёсць. Навошта гэта так сябе паводзіць, навошта гэта рабіць? Я ж памятаю яшчэ у кнігі Нікуліна, як ён пра нямецкі апісваў сітуацыі, калі Расія... Вось ім было важна налажыць у супніцу нейкую, да, такую нямецкую. Вось ім это ўсё важна.
Прабачце, што я так, Знаете, я скажу, да. я так доўга... Ну, вы разумееце, да чаго я вяду. Я разумею аналогию наконт того, плануе что не 25 было ранее социальных сеток. Вот там люди только могли накакать кому-то, а зараз есть социальные сетки, социальные сетки, хорошо сказал. И это все простей. Зараз можно накакать кому-то в Фейсбуку, там, в Твиттере, Ну, где можна, угодно. ну, але вось гэта вот Я скоротился. 25 сакавіка. Психологичный механизм, конечно, такі ж самы психологічны механізм, это вось культурна кажучы сказаць фе, а не культурна кажучы да, накакаць менавіта для того, і так это цікава, наколькі уже здрабнел, да, в такой дробязі, значит, уже зрабіць нейкую гадасць вот на 25 СКК. Это к тому, что, ну, можа кажем, что это все не мае значення там, вось, а вот же хтосьці ж ці сам придумал, ці хтосьці там подсказал с администрации там, и ясно, что мае ведае, что это такое, паколькі кожны год Беларусі праходзілі з той ці іншай ступені масавасці мітынгі до 2021 года на 25 сакавіка. Он ведае, что эта дата означае, ён ведае, что будуць азначаць Беларусі за мяжой, якія, так сказать, могуць это себе дазволіць. І вот на 25-го вырашыў, ну, па-першае, перабіць повесточку, кто-то правильно сказали слово, ну, каб говорили больше про его инаугурацию, а не про значения, которые будут белорусы ладить в разных городах свету. А по-другое, да, вот хоть в гэтым зрабіць такую маленькую пакость гэтым свядомым, гэтым беглым, но тут больше свядомым я скажу, что беглый это новое слово, а все 90-е годы он уживал слово свядомые, это головные были его вороги, то бок это кто беларускамоўныя, беларускацэнтрычныя людзі, якія свядома размаўляюць на беларускай мове, то бок выбіраюць гэта. І калі нават, ну, нашы, умоўна скажем, там прарускія лібералы ці просто лібералы таксама здзеквались с этого слова свядома. Я помню, в одной дискуссии казал, ну а вы что, не свядомые? То бок это инфузория вафелька, это одиная, которая не мая свядомости, одиная истота. А уже люди, не только люди, а все жывёлы маюць свядомасць. Ось, так что такая просто, скажем, палітычная гульня словаў. Але так, ну, вось, бачыце, дошел до того, что вот вырашыла хоть такую пакость зрабіць. Ну, и вот две причины, я сказал, перабіць информационное поле и нагадзіць, як вот Костя сказал, гэта гістарычны прыклад, хоть таким чынам, хотя, думаю, была бы магчымасць, ён бы і зрабіў это, як тыя солдаты, да. Ну, напрамую. Можа, яшчэ і зробіць, калі будзе адступаць з дварца свайго. Мы не ведаем, што мы знайдзем яго супніцу. Ну, гэта ж не толькі, гэта ж, калі Зімні дварец бралі, ну, там реально не было великага штурма. Ёсць же многія там успаміны, ну, уже такіх белагвардзейцаў, да, умоўна скажем, мігрантаў, про тое, что калі вот паўстаўшы народ в 17-м годзе взял Зимний дворец, хотя там, ну, реально никто не сопротивлялся, там некалькі десяткаў чалавек, то ж потым савецкая прапаганда зрабіла эти фильмы, то яны перш за все пачалі там все ломать, крушить, и в тым ліку какать в эту посуду золотую, которая, ну, не золотая, там, серебряная, которая там была. Гэта, конечно, гэта вот проява такого, ну, классовой ненависти, в дадзеным выпадку Лукашэнкі ідэалагічнай ненависти да оппоненту. Але, бачыце, у Сірыі таксама недавно тое самае было. То бок это мы не унікальны в этом сэнсе. Да, ну, да, не трэба лічыць. Беларусаў трошки это ёсць. Яны лічаць сябе унікальнымі. Гэта, калі вам цікава, пацвярджэнне сваёй фразы прыведу один момант, калісьці, ну, пачатку нулевых, только яшчэ Путина выбрали, я от Свободы как раз ездил на саммит СНД в Кишинев. И просто я там, ну, был тыдзень, читал все, там, не только рускомону, там, коллеги молдовские мне все показывали, рассказывали, там, ну, погрузился я на этот тыдзень в молдовское жыццё, мне было так цікава, как тады, ну, еще была острая вельмі проблема с Приднестровьем, и вся пресса там... Які год это был? 2002-2003, першие годы Путина. И вось он, ну, маўляў, приедзе, и вот приедзе Путин, и что он скажет там про это Приднестровье. То бок, читаючи молдовскую прессу, я имел абсолютное перакананне, что Путин, прачынаючыся з раніцы, ні пра што, акрамя Молдовы, не думае. И он только думае, як вырашыць приднестровскую проблему, и что для гэтага спытаць там у президента США, у іншых кіраўнікоў сусветных, вось. И только для гэтага ён, так сказать, и дзейнічае, и вся его структуры.
И такая была эта молдовоцентричность. Я тогда из иронии подумал про нашу белорусскоцентричность, ну, которая часом разбивается об реальность того, что мы на самой справе не так добра ведомы, нават в той же самой Польше, вы ведаете, где можно встретить человека, который абсолютно не то, что про репрессии не ведая, а может спытать, а что у вас у белорусов есть своя мова там, ці на якой вы размаўляете? Это вот соседи. Что здарылася? Про умовных французов, американцев. Так что вот от эта белорусская центричность, ну, не то, что на самой справе допомагае в реалістычнай ацэнцы ситуации. Ну і не шкодзіць. Часам і не шкодзіць. Зараз я попрошу рэжысёра паказаць карцінку, таму што на позіркі вось гэтая навіна. Ну, она разляцелася ўжо пра інаўгурацыю. І на позіркі цудоўны здымак ад 23 верасня 2020 года, калі тайна Лукашенко сябе каранаваў. Памятаеце это? Это сонечным днём гэтым. Заўважце, калі ласка, гэтую маленькую рэч. Так. Дэтальку маленькую, бачыце? Флажочек. Ну так, намаляваны. Гэта тыя самыя часы. Вось ён едзе. Добра, што не заўважыў, так бы, можа быць, які удар там хваціў. Не? Ну... Это з гэтай інаўгурацыі, вось зараз хвіліну спадарня Бондарова, такая прапагандыстка вядомая. Знаете, что написала в своем канале? С наступающим днем боли Змагары. И процитировала, что произойдет инаугурация президента Республики Беларусь Александра Лукашенко. И это смело. Это было не просто смело, это было очень... День інаўгурацыі. Ну, цікава. Самі яны ўжо заблыталіся, падаецца, што ў этой самай.